Алесь Дудар. Вершы. Я радзіўся за хатай пад плотам. Я радзіўся за хатай пад плотам, дзе з крапіваю шэпчацца ветер, а мой край, лясы ды балоты, даражэй мне за ўсё на свеце. Усё люблю я ў табе, край мілы, край мужычага хамскага роду, край, дзе з цэлага свету грамілы да багацця шукалі дарогу. Хто імя беларуса не ганіў, хто не сраў у мужычых хатах, хто людзей не таптаў пад нагамі, той заўсёды мне будзе братам. Хто ж мой край асмяяў, зняславіў, згвалтаваў беларускія мары, хай спытае паноў у Варшаве, хай спытае маскоўскіх жандараў. Знае ўсяк, як лясная варта шанавала нязнаных гасцей. Было учора так, будзе заўтра, курганам не схаваць касцей. Беларус я, радзіўся пад плотам, дзе з крапіваю шэпчацца ветер. Родны край мой, лясы і балоты, даражэй мне за ўсё на свеце. Пасеклі край наш. Пасеклі край наш папалам, каб панскай вытаргаваць ласкі. Вось гэта вам, а гэта нам. Няма сумлення ў душах рабскіх. І цягнем мы на новы строй старую песню і чужую. Цыгане шумнаю толпой па Бесарабіі качуюць. За ўсходнім дэспатам царком мы бегаем на задніх лапах. Нью-Йорку грозім кулаком і Чэмберлена лаем трапна. Засыплем шапкамі яго. Ура, ура, патопім у соплях. А нас тым часам з году ў год тут прадаюць у раздроб і оптам. Мы не шкадуем мазалёў. Мы за чужых праклёны роем, але без торгу і без слоў мы аддаем сваіх герояў. Не смеем нават гаварыць і думаць без крамлёўскай візы. Без нас усё робяць махляры ды міжнародныя падлізы. Распаўся б камень ад жальбы, калі б ён знаў, як торг над намі вядуць маскоўскія рабы з велікапольскімі панамі. О, ганьба, ганьба, у нашы дні такі разлом, туга такая. І баюць байкі баюны северо-западного края. Плююць на сонца і на дзень. О, дух наш вольны, дзе ты, дзе ты? Ім мураўёўскі б гальштук уздзець, нашчадкам мураўёўскім гэтым. Але яшчэ глушыце кроў. Гарыць душа, і час настане, калі з-за поля, з-за бароў па-беларуску сонца гляне, тады мы ў шэрагах сваіх, быць можа, шмат каго не ўбачым, з тугой у сэрцы ўспомнім іх, але ніколі не заплачам. А дзень чырвоны зацвіце, і мы гукнем яму: «Дабры дзень». І са шчытом ці на шчыце у краіну нашу зноў мы прыйдзем. На станцыі. Жыццё імчыцца ўдаль за семафоры, дзе ціш палёў, дзе гулкія лясы, дзе сінню разатканыя прасторы, птушыныя калышуць галасы. А тут, за вадакачкаю цыбатай, у балотцы жабы стогнуць цэлы дзень, мычаць каровы, сцежкі пахнуць мятай, ад ліп старых паўзе маўклівы цень. Тут сонца колеру чырвонай медзі, на насыпах пад вечар зіхаціць, ля будкі барадатыя суседзі сышліся перад сном пагаманіць. А на пероне ўвечары дзяўчаты глядзяць прыветна ў вокны цягнікоў і парамі вяртаюцца да хаты, да звыклых кветак і нязвыклых сноў. Калі ж лугі агорнуцца ў туманы, маўклівасць лес напоўніць давідна, дык будзе рэек сплёт адшліфаваны, гудзець, нібы басовая струна. І калі будуць шпаркія вагоны ля нас удаль бяскрайнюю імчаць, мы ведаем, на нашыя загоны уважлівыя вочы іх глядзяць. Але як скажа час і нам падняцца, дык, углядзеўшыся ў святло ці ў змрок, мы ўбачым сотні гэткіх самых станцый на дальняй трасе Мінск-Уладзівасток. І нам дзяўчаты яснымі вачыма са свежасцю 17 гадоў перададуць ад Мурманска да Крыма прывет для незнаёмых сваякоў. І мы памчымся звесткаю шчаслівай праз гулкі лес, праз жоўтыя палі. Мы не адны на станцыі маўклівай, на цёплай нашай сонечнай зямлі. На смерць маладняка. Дол капалі яму далакопы даўно, далакопы чужыя, не нашы. Вы падмурак для нас, для сяўбы нашай гной, для жывёліны нашая паша. Самі вінны ва ўсім, ляжа ганьба на нас. Наша воля, наш розум і сіла хай маўчаць і цяпер, у гэты дзень, у гэты час, над глыбокай і свежай магілай. Стары лясун. Гушчу лясную займае ноч, цёмна, нуда і сум. Сёння ізноў на струхлелы корч сядзе стары лясун. Месяц, дружака стары прапоўз, плача ў гушчары воўк. Трэскі бялеюць старых дубоў, секлі сягоння зноў. Брат балацянік косці склаў недзе пад новую гаць. Рэчка нібыта назад пацякла, вадзяніка не чуваць. Нават русалак пакрыўдзіў кон для вадзяных турбін. Сэрца кроіць сякераў звон, падаюць хвоі, дубы. Старасць не радасць і час не той, мабыць, і смерць не міне, калі не хоча верыць ніхто і ў самога мяне. Як жа ад гэтай тугі ўцячы, лес свой як бараніць? Толькі і могуць сэрца тачыць клятыя гэтыя дні. Мабыць, не вернецца тая пара. Чуеш, сястрыца ноч, прыйдуць, прыйдуць у нас адабраць гэты апошні корч. Твар мой асунуўся, стан аблёг, сёння туга і сум. Так, на гнілым карчы па начох плача стары лясун. Такая. Яны сустрэліся і разышліся хутка, калі панель ахутаў змрок. Жанчына чэсная і прастытутка, і кожная пайшла ў свой бок. І вось адна знайшла, каго шукала. Нядоўгі торг, 4, 3. Другая кінула: «Я не такая», і аддалася 5. І першае, што зарабіла целам на хлеб сабе і накарміць дзіцё, дзень цэлы марыла зайздросна і нясмела пра жонкі венчанай жыццё. Кніга. Змора не хіліць, не вабіць яда ад вобразаў слоў і форм. Паэта нарэшце скончыў і здаў, і кніга пайшла ў набор. Гарэла вітрына ў сотні фарб, кніг столькі, глядзі ды глядзі, паэта ж убачыў поўны чар маленькі томік адзін. За годам год чарада прайшла, шмат кніг, вялікіх, малых, хто ўспомніць, канчаючы дальні шлях, слупоў прыдарожных лік. І там, на асфальце пад шэрай сцяной, дзе кнігі расклаў букініст, вялікі паэта штурхнуў нагой забытага томіка ліст. Цені блудзяць па твары. Цені блудзяць па твары. Сэрца точыць нуда. Сёння лепшы таварыш можа цябе прадаць. Сёння не верыць нікому. Можа, я сам шпіён. Сціснуць рукамі скроні, няхай пагасне агонь. Многія маюць сховы ў шкліцах чырвоных маніст. Скажы па-свойму слова, крыкнуць: ты шавініст. Будзіць волатаў косці, будзіць сафійскі звон. Прыйшлі вы да нас у госці і нам надзелі ярмо. Хрушчы. Май за вокнамі гэтакі самы, поўны сонца, вясны і паэм. Пераліўнымі галасамі кветка кветцы вяснянкі пяе. Шэры вечар устае панад садам, рой хрушчоў каля слівы бубніць. У іх гудзенні ўчарайшая праўда, у іх гудзенні прайшоўшыя дні. Так, здаецца, даўно ўжо мінула, а ўспамінаў не перамагчы. Як хрушчы, там гудзелі кулі, і як кулі гудзелі хрушчы. Гэткім самым вось змрокам малочным ад заставы яе прывялі. Гнеў, нянавісць і чорныя вочы і бязлітаснасць гэтых хвілін. Ды не чорныя вочы, другія, як крыло маладога хрушча, толькі б глянуць у іх, ды і загінуць, ці жыццё па-другому пачаць. А за вокнамі майская радасць. Абшукалі, аб чым гаманіць, пазнаходзілі пляны, загады, падцягнулі на стрэльбах рамні, павялі. Тыя дні без малітвы, у кіпенні няспыннай хады, мы вялі паміж ямаў і рыцвін рэвалюцыю тыя гады. Я стаяў і напружана слухаў. Сад чароўны трымцеў цішынёй. Раптам хрушч прагудзеў над вухам, ды як куля ўпаў на вакно. Я глядзеў, дзіваваўся моўчкі. Ён разгортываць крыллі пачаў. Выстрал. Крык. Дзесьці згаслі вочы, як крыло маладога хрушча. З перамогай прыйшла і слава. Дык ці можна ахвяр шкадаваць? Кожны з нас быў гатоў для справы сэрца ўласнае ахвяраваць. Толькі вочы адны мільганулі, у іх нянавісці ручаі. Як хрушчы там гудзелі кулі, і як кулі гудзелі хрушчы. Зварот. Ветер вее з усходу, суровы такі. Тонка стогнуць і гнуцца надол хмызнякі. Я шагаю ў палоне ліпнёвай красы, пад маёю нагой верас суха шуршыць. І ядловец, відаць, зацікавіўся мной, дык калючкамі шэпча: « Спыніся, пастой. На балоце дзве чаплі, іх дзюбы як кроў. Прывітанне ім шлю я стамлёнай рукой. Разгарнуліся крыллі, узляцелі ўдваіх, нечаканы прывет мой спужаў, мабыць, іх. Ветер вее з усходу, да і з нашых раслін пыльцу хмарай трасе, каб буйней параслі, каб і жыта гуло, і хістаўся ячмень, як вялося даўней, без паправак ды змен. А за лесам красуе канаючы дзень, разам з ветрам і вечар з усходу прыдзе. Лёг туман у тры столкі на рэчку, на луг, чутна, у вёску каровы зганяе пастух, чутна, недзе каса зазвінела аб плот. Гэта людзі ідуць з сенажацяў, з балот, раніцою з сабой хлеба ў торбу ўзялі, а назад прыняслі на руках мазалі. Заўтра раненька рана пайду з імі я. Добры дзень, добры вечар, краіна моя.